ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Пане, дай померлым вечный отпочинок и прими их у Твое святло. И, браты и сестры, в слове гэтай антифоны распачинаем святую мшу жалобную, сегодня, як заўсёды, аўторак. Молимся падчас святой мши за наших близких померлых, доверяющих Божьей милосердности. З этой канцелябраванной святой мши один со святаров молится за святой памяти Станиславу Александровичу, 5-ю годовину после ее смерти. Другий святар молится за померлых у святой мши Складковой, за Игнация и Нину семьи Мончак, за Кашиц Яна, Юзефа, Марию Магдалену, Зенона Марию, Яна семьи Соленик, Яна Розалию, Антония, Юзефа семьи Калышка, Петра Дорник, Ромуальда Ходыш, 5-й месяц по смерти, Эдуарда Брониславу, Петра, померлых семьи Воландевских, Казимир Макевич, Анну Пашин, Чеслава, Хелену, Стефана, Юзефа, померлых семьи Юкевич, Винцента Шукилович, Янину, Болеслава, семьи Шукилович, Юзефа Мечислава, семьи Лаврецких, Марию Болеслава, семьи Ляхович, Ядвигу Гавинскую, померлых семьи Бралковских, Марию Михала, Станислава, Зофию Филомену, Антония, померлых семьи Дворанских, Станислава, Анну, Геннадия Яцкевича, Ядвигу Сороку, 30-й день после смерти, Ядвигу Горлукович, другий месяц после смерти, Аленцевич Станислава, 17-ю годовину после смерти, Янину, Людмилу, семьи померлых семьи Ратина, Игнация, Ирену, Анну, померлых семьи Станиславчик, Ирену, Эдварда, Виктора, Романа, Виктора, Ядвигу, Михала, семьи Чернявских, Кристину, Александру, Владимира, семьи Кашиц, Зофию, Франтишка, семьи Богданович, семьи Мацкевич, семьи Красновских, Владислава, Брониславу, Ванду, семьи Пашковских, Станислава, Викторию, семьи Борисевич, Леонида и Татьяну, Веронику Генриха, семьи Дервис, Анну Марьяна, семьи Осинских, Яна Халену, померлых семьи Лапай, Веру Альбина, померлых семьи Балунда, Марию Ленкевич, померлых семьи Кунюта, померлых семьи Гушта, Ильяша, Янину, Леокадию, Сорока Франтишка, Панчошка Петра, 11-й месяц после смерти Тересу Леонарду, Андрея, Марию, Вацлаву, всех померлых семьи Панчошка, Ядвигу Жуковскую, Виктора Федоровича, Дмитрия Островка, Ядевич Марию, 5-й год после смерти, Антония, Владислава, померлых семьи Ядевич, Станислава Жданович, Стасиловича Нину, Марьяна, Ластовскую, Станиславу, 14 год после смерти, померлых семьи Макеевых, Ластовских, Белогрыву Юрия, Вацлава Янчу, 28 годовину после смерти, Ядвигу Янч, 36 годов после смерти, Тродгана Вефу, Владимира, померлых семьи Мятлицких, Ванду, Викентия, Лазовская Эдварда, Полонская Эдварда, Юзефу, Веркову Владимира, Людмилу Яна, Стасиловича Звигу, Генриха, Юзефа Горлуковича, 12-й год после смерти, Желтка Мария, померлых семьи Желтка, Франтишку, всех померлых семьи Войткевич, Юзефу, всех померлых семьи Рудковских, Андрея Михалькевич, Вацлава, всех померлых семьи Станкевич, Зинкевич, Леокадию и Юзефа, Отослава Бернат, Ришарда, Ванду, померлых семьи Ластовских, Тересу Богданович, Сергея Мацкойця, 15-ю годовину после смерти, до Виктора, Немира Тересу, Минко Халину, Станислава Антонину, Подгайскую Гановефу, Михала Станиславу, Стефанию, Адамчук Чеслава, Марию, Эдуарда, Станислава, Рудевскую Тересу. Просим для наших близких померлых о Божьей милосердности, как Бог даровал им все их грехи и провины и принял свое небесное володарство. Теперь перепросим Бога за наши грехи, как мы могли годно скласть эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami.
Помолимся. Спрадвечный Боже, Ты учинил, что Твой единородный Сын перемог смерти, взошел на небо. Учини Твоих слугов удельниками Его перемоги над смертью, как яны могли вечно бачить Тебе, Своего Створителя и Избавцу, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарит у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Подобно як дощ і сніг падає з неба і туди не вертається, але поїть землю і робить її уродливою, і яна родить і приносить плен сейбіту, і хліб для того, хто єсть, так і слово моє, якое виходить з вуснов моїх, не вернется до мене без плену, покуль не сповнится тое, що я хотів, і з поспіхом не досягне того, дзеля чаго я паслаў яго». Гэта Слово Божие. Дякую Пану Богу. От усіх бедаў Пан вибавляє справедливих. От усіх бедаў Пан вибавляє справедливих. Узвеличивай Пана со мной, будем узвышать ім'я Його разом. Я шукав Пана, і Он почув мене, і от усіх погрозов визволив мене. От усіх бедаў Пан вибавляє справедливих. Гляньте на Його і просвітлітеся, і твари ваші не спознають сорому. Хвось нещасний покликав, і Пан Його вислухав, і врятував Його від усіх ягонних бідах. От усіх бідах Пан вибавляє справедливих. Очі Пане звернуті на справедливих, і вуші Його на їх крик. Обличчя Пана супроть тих, хто чинить зло, ка пам'ять про їх стерті землі. От усіх бедаў Пан вибавляє справедливих. Яни кличуть, і Пан чує, і от усіх бедаў їх вибавляє. Близький Пан до тих, чиє серце змучено, і зламаних духом Він збавляє. От усіх бедаў Пан вибавляє справедливих. Хвала Тобі, слава Божая. Хвала Тобі, слава Божая. Не хлебом одним буде
Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час, калі стаў збірацца народ, Езус пачаў гаварыць: «Калі моліцеся, не гаварыце шмат, як язычнікі, бо яны думаюць, што ў мнагаслоўі сваім пачутыя будуць. Не будьце ж падобнымі да іх, бо ведае Отец ваш, у чым вы памаеце патрэбу, раней, чым вы папросіце ў Яго. Таму так маліцеся: Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і даруй нам правіны нашыя, які мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Калі вы будзеце дараваць людзям правіны іхнія, то Айцец ваш нябесны даруе і вам. А калі не будзеце дараваць людзям, то і Айцец ваш не даруе вам правінаў вашых». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Милость Христе Пану, дорогие браты и сестры, молитва «Ойча наш» – одна з тих немногих молитв, якую ми добре ведаем з самого дзяцінства. Одна з перших молитв, якія ўвогуле ведае дзіця. І вельмі часта таксама мы яе выкарыстоўваем, калі звяртаемся да Бога ў нашых молитвах. І не здарма, бо гэта асаблівая молитва. Асаблівая молитва, дзякуючы аўтару гэтай молитвы, бо аўтарам яе з'яўляецца сам Езус Христус, наш Пан і настаўнік. І таму у гэтай молитве настолькі ўсё прадумана, настолькі ўсё канкрэтна і важна акрэслена. Усё, што патрэбна кожнаму чалавеку. У просьбах, з якімі мы звяртаемся ў молитве «Ойча наш», просім аб усім, што патрэбна і што датычыць нашых адносін з Богам і нашых адносін з іншымі людзьмі, нашай цяперашняга жыцця і нашай будучыні, справы нашай душы і нашага цела, а таксама нашы адносіны з іншым чалавекам. Браты і сёстры, сёння в Евангелии мы чуем словы гэтай молитвы. І гэты фрагмент Евангелия захвочвае нас до таго, каб мы падумалі пра нашу молитву, як яна выглядае, як мы звяртаемся да Бога аб дапамозе. Вельмі часта мы звяртаемся, часцей за ўсё звяртаемся да Бога з рознымі просьбамі. Пане Боже, дапамажы мне ў той ці іншай справе, зрабім тое альбо гэта, бо мне гэта патрэбна. І вельмі часта з'яўляецца спакуса у нашых молитвах звяртацца да Бога як да нашага слугі, як да таго, хто павінен нам дапамагчы, як да таго, хто павінен палегчыць нам нашае жыццё. А Езус вучыць зусім інакш. Езус на прыкладзе молитвы «Ойча наш» паказвае, што галоўнае ў жыцці кожнага хрысціяніна, каб менавіта Божая воля, Божы план быў на першым месцы. Першыя просьбы, якія мы чуем у молитве «Ойча наш», гэта «Свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі». Гэта першыя просьбы і самае галоўнае, чым мы павінны Бога прасіць. І не толькі прасіць, але менавіта сваім жыццём старацца гэтыя словы перамяняць у рэчаіснасць. Сваім жыццём імкнуцца да таго, каб свяцілася, праслаўлялася імя Божае, каб Божае валадарства панавала ў свеце,
каб воля Божая спаўнялася ў нашым жыцці. Напэўна, мы патрабуем дапамогі Божай у розных справах і таксама ў справах нашага штодзённага жыцця, тут зямнога жыцця. І мы павінны прасіць аб гэтым, і маем на гэтае права. Але не забываць тое, што галоўнае. А галоўнае менавіта праслаўленне Бога. Галоўнае нашае збаўленне. І таму таксама Езус у гэтай малітве не толькі вучыць нас прасіць, але таксама і нагадвае аб тым, што мы самі павінны рабіць. Калі мы імкнемся да збаўлення, калі мы просім Бога аб прабачэнні, то самі павінны навучыцца прабачаць. Даруй нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. Падчас кожнай святой імшы, на пачатку і сёння святой імшы, мы прасілі Бога прабачэння і казалі: «Мая віна, мая вялікая віна». Прызнаемся да сваёй слабасці, да сваёй грахоўнасці і просім Бога прабачэння. І Бог нам прабачае, бо нас любіць, бо Ён міласэрны. Але ці мы імкнемся быць падобнымі да Яго? Ці мы умеем прабачаць тым, хто завініў супраць нам? Ці ў нас ёсць гэтая Божая любоў у сэрцы? Бо хоць гэтага няма у самой малітве «Отче наш», але Езус у сённяшнім Евангеліі кажа далей: калі вы будзеце дараваць правіны людзям, то і Отец ваш даруе вам. А калі не будзеце вы дараваць людзям, то і Отец ваш не даруе вам правіны вашы. Таму, дарагія браты і сёстры, сённяшні фрагмент Евангелія прыпамінае нам, па-першае, аб тым, што самае галоўнае павінна быць у нашым жыцці. Гэта Бог, гэта справа Яго валадарства, справа праслаўлення імя Божага нашым жыццём, нашымі ўчынкамі, нашымі словамі. Але таксама і нашае імкненне жыць у Божай любові, станавіцца падобнымі да Пана Бога, а перш за ўсё ў Яго міласэрнасці, быць міласэрнымі да нашых братоў і сясцёр, умець прабачаць так, як і нам прабачае наш нябесны Отец. Амен. У гэты святы час Бог хоча шчодра дарыць нас сваёй ласкай, каб мы аднавілі наше хрысціянскае жыццё, таму просім Яго за нас і ўсіх людзей. Молімся за святы касцёл, каб Божае Слово, якое Ён абвяшчае, закранула сэрцы ўсіх людзей. Цябе просім. Молімся за кантэмпляцыйныя законы, каб праз іх малітвы і ахвяры людзі ўсяго свету атрымалі ласку на вяртанне. Цябе просім. Молімся за хрышчаных дзяцей, каб яны ў сваім асяроддзі сустрэлі тых, хто навучыць іх маліцца і праслаўляць Бога. Цябе просім. Молімся за грэшнікаў, якія жывуць у нязгодзе з уласным сумленнем, каб яны адкрылі свае сэрцы Богу. Цябе просім. Молімся за нашых блізкіх памерлых, асабліва за святой памяці Станіславу Александровичу 5-ю гадавіну пасля смерці. За ўсіх памерлых іх давяраем Божай міласэрнасці ў гэтай складковай святой імшы, каб Бог прыняў іх у сваё нябеснае валадарства. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб мы падчас Вялікага посту пры дапамозе Божай ласкі паглыбілі сваё малітоўнае жыццё. Цябе просім. Умацуй нас, Пане, дзеянне Твоей ласкі, учыні, каб Твой люд узрастаў у святасці праз Хрыста Пана нашага. До крижа імкну.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дары, якие мы ахверуем Тебе за души Твоих слугов, и ягда им ласку христианской веры, дай так само и уснагороду за тое, что яны жили згодно з Йою, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами, И с Духом Твоим у гору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён прыносіць збаўленне свету, адраджае людзей да новага жыцця, а памерлым дае ўваскрашэнне. Праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келих збавлення. Дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеяны по всем свете. Удосконали его у любови, разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Владимиром и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія поснули у надею на воскрешение, про Станиславу, про тых, чье имена и прозвища успоминали подчас імши складковой, и про усіх, хто у Твою ласце адышоў з гэтага свету. И дозволим убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у едности с Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее бранником, со святыми апостолами, со святым Михалом Арханёлом и усіми святыми,
якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа з Христом і в Христі, Тобі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Amen. Пам'ятаючи Божие, пам'ятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. С Духом Твоим, Передайте ближнему знак супокою. покой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленное покликанное на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слово, и будь оздоровлена душа моя. О, душа Христова, освяти мяне, тело Христова заховай мяне, кровь Христова напои мяне, о, вода сбоку Христова, обмый мяне, мука Христова.
Помолимся. Ласкавый Боже, будь милосердный до Твоих померных слугов, за яких мы принесли Тебе эту веру. У сакраменте Христу Ты дай ему делу Твоим житти. Дозволим так само удельничать у вечной радости. Праз Христа Пана нашего. Дякую всім за супольну молитву падчас гэтай святой мшы. Заўтра серада, пасля ранішняй вечерняй святой мшы, набажэнства, песні, жальбы. Прыміце Божае благословение. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Ангел Паński zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i
Отця і Сина, і Духа Świętego.